Алексей Хлястоў запісаў відэа на выпадак арышту. Ці згарэў у Менску тралейбус праз маланку, новыя правілы для аўтамабілістаў і штраф за баршчэўнік на ўчастку. Як выглядае новая банкнота ў 200 рублёў. І ў суседняй Літве прайшлі затрыманне паліцейскіх і памежнікаў за кантрабанду з Беларусі. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У сталіцы учора ўвечары адбылася аварыя на скрыжаванні праспекту Жукова і вуліцы Глаголева. Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ, 30-гадовы кіроўца аўтамабіля «Тойота» не саступіў дарогу матацыклу «Хонда», які рухаўся па галоўнай дарозе. Сітуацыю складніла тое, што ў момант здарэння на скрыжаванні не працавалі святлафоры, таму кіроўцы мусілі кіравацца знакамі прыярытэту. У выніку сутыкнення, на шчасце, ніхто з людзей не пацярпеў, а транспартныя сродкі атрымалі нязначныя механічныя пашкоджанні. На месцы ДТЗ працавалі супрацоўнікі ДАІ Маскоўскага раёну сталіцы. Супрацоўнікі мытнага камітэту падчас спецыяльнага мерапрыемства на беларуска-расійскай мяжы перахапілі буйную партыю нелегальнага тавару. У пасажырскім аўтобусе, які рухаўся па маршруце Масква-Гомель, знаходзілася больш за 9 тысяч адзінак адзення і абутку без неабходных дакументаў. Як паведамілі ў ведамстве, да кантрабанды датычныя 18 гомельскіх індывідуальных прадпрымальнікаў, а таксама кіроўца аўтобуса і яшчэ адзін грамадзянін. Гэтыя рэчы планавалі рэалізаваць на рынках Гомля. Агульны кошт канфіскаванага ацэньваецца ў 270 тысяч рублёў. У дачыненні да ўсіх 20 парушальнікаў распачалі адміністрацыйныя працэсы. Цяпер ім пагражаюць штрафы ў памеры да паловы кошту нелегальнага тавару. У сталіцы каля БДУ на вуліцы Ванеева адбылося надзвычайнае здарэнне з удзелам грамадскага транспарту. Учора ўвечары ў сацсетках з'явіліся кадры з машынамі МНС каля тралейбуса нумар 41. Відавочцы сцвярджалі, што ў яго трапіла маланка і ад яе тралейбус загарэўся. Аднак у Менск-трансе гэта назвалі фэйкам. Паводле афіцыйнай інфармацыі, прычыну задымлення стала няспраўнасць печкі ў кабіне кіроўцы, а зусім непрыродная стыхія. Патушыць узгаранне дапамаглі мінакі яшчэ да прыезду ратавальнікаў, якія потым правялі праліўку канструкцыі. У выніку інцыдэнту ніхто з пасажыраў не пацярпеў. У Еўразійскім эканамічным саюзе абмяркоўваюць маштабныя змены ў тэхнічны рэгламент аб бяспецы колавых транспартных сродкаў. Калі папраўкі прымуць, беларускім вытворцам і пастаўшчыкам давядзецца выконваць шэраг новых патрабаванняў. У прыватнасці прапануецца зрабіць абавязковым усталёўванне ў салоне аўта кнопкі экстраннага выкліку. Таксама змены закрануць школьныя аўтобусы. Іх плануюць абсталяваць абмежавальнікамі хуткасці да 60 км за гадзіну, спецыяльнымі сядзеннямі і пазнавальнай афарбоўкай. Грамадскае абмеркаванне дакументу на прававым форуме Беларусі працягнецца да 28 траўня. А ў Магілёве звычайны паход у краму для мясцовай жыхаркі ледзь не скончыўся рабункам. Калі жанчына ўжо ішла дадому, да яе прыстаў 42-гадовы мужчына і пачаў патрабаваць грошы. Атрымаўшы адмову, агрэсіўны мінак перайшоў да дзеянняў і паспрабаваў вырваць з рук магілёўчанкі сумку, а пасля забраў пакет з прадуктамі. На дапамогу пацярпелай прыйшлі неабыякавыя сведкі. Яны пачалі здымаць інцыдэнт на відэа, што прымусіла зламысніка ўцякаць, а адзін з мінакоў дагнаў рабаўніка і вярнуў прадукты ўладальніцы. Супрацоўнікі міліцыі затрымалі падазраванага па гарачых слядах. Высветлілася, што мужчына ўжо меў судзімасць, цяпер на яго завялі чарговую крымінальную справу. Вясновы букет бэзу з гарадскога парку ці двара можа каштаваць каласальных грошай. Парушальнікам пагражае штраф у памеры да 30 базавых велічынь. Гэта 1350 рублёў. Каб знайсці тых, хто зразае бэз, адпаведныя службы выкарыстоўваюць фотапасткі і камеры відэаназірання. Без аніякіх санкцыяў зрываць бэз дазваляецца толькі на ўласным прыватным участку. З 19 чэрвеня ў Беларусі ўводзяцца штрафы для ўладальнікаў лецішчаў і прыватных дамоў за зарослыя ўчасткі. Калі на тэрыторыі гаспадара выявяць небяспечныя інвазіўныя расліны, такія як баршчэўнік сасноўскага або залатарнік канадскі, уладальніку пагражае адміністрацыйная адказнасць. Максімальны штраф за ігнараванне барацьбы са шкодным бур'яном складзе да 10 базавых велічынь. На сёння гэта 450 рублёў. Дачнікаў заклікаюць своечасова рабіць парадак на сваіх надзелах. Нацыянальны авіаперавозчык «Белавіа» сёння аднавіў чартарную праграму на ўзбярэжжа Міжземнага мора. Гаворка пра Туніс. Першы рэйс на курорт Энфіда вылеціў з Менску а 2 гадзіне ночы.
Палёты будуць выконвацца на шырокафюзеляжным лайнеры Airbus A330 з перыядычнасцю раз на 11-12 дзён і працягнуцца да кастрычніка. Акрамя таго, сёння авіякампанія аднаўляе рэгулярныя рэйсы ў Дубай, а напрыканцы траўня адкрые маршруты ў Мурманск. Для жыхароў рэгіёну таксама ёсць навіны. З 29 траўня запускаецца новы чартарны кірунак з Берасця на егіпецкі курорт Эль-Алямен. У сацыяльных сетках вядомага беларускага спевака Алексея Хлястова, які апошнім часам, калі яму забаранілі выступаць, працаваў у таксі, з'явіўся відэазварот, запісаны на выпадак яго затрымання. Артыст паведаміў, што яго ўжо некалькі разоў выклікалі на незразумелыя прафілактычныя размовы ў сілавыя ведамствы, у тым ліку губазік. Чакаючы чарговага візіту ў міліцыю, Хлястоў папрасіў аб максімальным рэзанансе для сваёй абароны. Сёння жонка спевака пацвердзіла, што Алексей знаходзіцца ў цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна. У сваю чаргу праўладныя рэсурсы сцвярджаюць, што прычынаю затрымання стала непадпарадкаванне. Нібыта музыка ігнараваў выклікі ў ДАІ з прычыны няправільнай паркоўкі. Сілавікі заявілі, што ён вернецца дадому пасля адбыцця пакарання. Былая жонка вядомага журналіста Кірыла Пазняка паведаміла, што палітзняволены цяпер знаходзіцца ў цяжкім стане праз запушчаныя наступствы пнеўманіі і ковіду, які перанёс ён у ізалятары на Акрэсціна. У больніцы пры СІЗА нумар 1 у цяжкім стане знаходзяцца мой былы муж, журналіст Кірыл Пазняк, з запушчанымі наступствамі пнеўманіі і ковіду, якія падхапіў у ізалятары на Акрэсціна 8 месяцаў таму. Права на ахову здароўя – гэта базавае права чалавека. Прашу зрабіць тых, ад каго гэта залежыць, усё, каб захаваць чалавечае жыццё, напісала ў Фейсбук ягоная былая жонка. Нагадаем, Кірыл Пазняк – беларускі незалежны журналіст, медыаэксперт і палітычны зняволены. Быў вядоўцам і аўтарам на YouTube-канале «Платформа 375», дзе асвятляў эканамічныя і палітычныя падзеі ў Беларусі. Журналіст быў жорстка затрыманы сілавікамі 4 верасня 2025 года, акурат у той дзень, калі ягоны медыапраект улады прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Разам з ім затрымалі і ягоную 20гадовую дачку Яніну Пазняк. У Літве разгараецца беспрэцэдэнтны карупцыйны скандал. Падчас маштабнай аблавы з удзелам спецназу ў справе аб кантрабандзе цыгарэтаў з Беларусі затрымалі адразу 27 чалавек. Самае шакавальнае ў тым, што амаль палова з іх, 13 чалавек, гэта дзейныя паліцыянты і памежнікі, якія перайшлі на бок злачынцаў. Злачынцы дзеялі па абодва бакі мяжы. З Беларусі запускалі метэазонды з цыгарэтамі, а ў Літве іх шукалі з дапамогай дронаў, цеплавізараў і ушытых GPS-трекераў. Карумпаваныя сілавікі ў гэты час заплюшчвалі вочы на парушэнне і злівалі змоўнікам службовую інфармацыю, камунікуючы праз шыфраваныя каналы сувязі. Адным з самых яскравых эпізодаў сталася затрыманне работніцы памежнай службы і ейнага мужа. Падчас вобшуку ў пары сканфіскавалі сямейны аўтамабіль. Прэміяльны Мерседес-Бенц з вельмі красамоўным нумарам «Закон». Цяпер затрыманым дзяржслужбоўцам і іхным хаўруснікам пагражаюць не проста артыкулы за злоўжыванне паўнамоцтвамі і кантрабанду. Следства разглядае іхныя дзеянні як дапамогу і іншай дзяржаве супраць інтарэсаў Літвы, што гарантуе удзельнікам схемы максімальна жорсткія турэмныя тэрміны. Нацыянальны банк Беларусі з 1 чэрвеня запускае ў абарачэнне абноўленую банкноту наміналам 200 рублёў. Выпуск купюры адбываецца ў межах планавай замены састарэлых і пашкоджаных грошай узору 2009 года. Гэтая 200-рублёўка завершыць серыю мадэрнізацыі беларускіх грошай. Паведамляецца, што канцэптуальны дызайн застанецца ранейшым, аднак з'явіцца шэраг візуальных адрозненняў, а галоўнае, будзе істотна ўдасканалены і ўзмоцнены комплекс абароны ад падробкі. На гэтым мы сёння ставім кропку. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.